З вами меркаванне сумленных людзей. Гэта аўдыёверсія матэрыялаў, якія мы публікуем на платформе Substack і ў якіх дзелімся сваімі думкамі з нагоды значных падзей і працэсаў у нашай краіне. Бывай бульбасрач. Магчыма, гэта тонкі лёд, але часам варта на яго стаць, каб праверыць, ці трывалы той падмурак, на якім ты стаіш. Што ж, паспрабуем. Сёння пагаворым пра бульбасрач. Так, здаецца, апошнім часам называюць усе дыскусіі, спрэчкі і самыя сапраўдныя сваркі, якія бурляць у сеціве паміж беларусамі і беларускамі. Найчасцей паміж тымі, хто знаходзіцца не ў Беларусі, бо тыя, хто застаўся, маўчаць. І на гэта ёсць аб'ектыўныя прычыны. Але давайце па парадку. І першае, што варта зрабіць, гэта развітацца з самім словам бульбасрач. Пажадана раз і назаўсёды. Будзем з'ядаць слаўначасткамі. Пачнем з першай. Відавочна, гэтая фанаберыстая бульба ўжываюць найперш тыя, хто хоча падкрэсліць, што ў сварках нашых ёсць нейкая нацыянальная асаблівасць. Нібыта менавіта так сварыцца могуць толькі бульбашы. Не ведаем, як вам, але тут здаецца абразліва ўсё. І само слова, і гэтая ганарлівая поза чалавека ў белым паліто, які ўжывае гэтую прыстаўку, быццам бы спрабуючы стаяць панад спрэчкай гэтых самых бульбашоў. Дык вось, вялікі белы пухнаты брат, ідзі ты лесам. А перад гэтым зазірні ў любы чат украінцаў, палякаў ці калі заўгодна рускіх і паглядзі, як там падгарае з нагоды любой тэмы. Прычым моўныя практыкаванні ў іх часам куды больш складаныя, а шматпавярховасць лексікі нашмат больш унушальная, так што на іхным фоне сваркі беларусаў могуць падацца душэўнай размовай. З часткай слова «срач» складаней. Бо часам сапраўды тое, як мы вядзём спрэчку, нагадвае зусім не дыялог. Але апошнім часам у нашым бабле назіраецца відавочны прагрэс. Ад простага жадання нагадзіць у каментах многія пачалі пераходзіць да больш-менш аргументаванай абароны сваёй пазіцыі. І ў гэтым ужо ёсць вялікае дасягненне. Таму з пэўнай долей аптымізму скажам, што срач мы перараслі ці ва ўсякім разе знаходзімся на гэтым шляху. Пра што мы спрачаліся і спрачаемся. А спрачаемся мы шмат пра што. І чым больш аддаляемся ад адчування еднасці 2020 года, чым больш у нас накопліваецца злосці і раздражнення, што такая блізкая, як тады здавалася, перамога становіцца вельмі прывіднай, тым больш пладзіцца гэтых спрэчак, тым больш узнікае розных пытанняў на самыя розныя тэмы. І адказы на іх трэба прагаварыць. Калі не іншым, то кожнаму сабе. А як я адношуся да гэтага? І чаму менавіта так? Напрыклад, як я адношуся да таго, што нехта іншы выйдзе на матч з вясёлкавым сцягам і стане з ім побач са сцягам бела-чырвона-белым? Як я стаўлюся да таго, каб зняць з Лукашанкі санкцыі за тое, што ён выпусціць палітвязняў і зноў выйдзе сухім з вады? Ці трэба перавыбраць сабе новага лідара ці лідарку? Ці трэба адправіць у Манголію Франака? Ці варта умоўным змагарам шукаць паразумення з умоўнымі ябацькамі? Ці можна Кныровічу весці размовы з турам у чаціку рэфарматараў? А што я думаю пра харасмент, а пра хатні гвалт, а пра рассылку дыкпікаў? І ці астатнія думаюць так жа, як я? А калі не, то чаму? І пытанняў такіх цягам вось гэтай пары гадоў была процьма. Адны з іх яшчэ як свежыя раны крываточаць, выклікаюць бурныя слоўныя перапалкі, іншыя ўжо адбалелі, зарубцаваліся. А шнары, якія з'явіліся на іхным месцы, нагадваюць: вось пра гэта мы думалі так, а пра тое гэтак. Вось гэта асудзілі, а тое наадварот. І цяпер, калі мы зноў трапім у падобныя сітуацыі, мы будзем памятаць, што ўхваляецца, а што не. І, магчыма, гэта засцеражэ некага ад учынку, ухвалення якому адназначна не будзе. Так выпрацоўваецца мараль. Своеасаблівы камертон грамадства па самых розных пытаннях, пра якія раней, магчыма, нават не задумваліся. Так мы намацваем белыя плямы, недагаворанасці і пачынаем рэфлексаваць над імі. І нязручныя пытанні тут добры спосаб зразумець свае слабыя пазіцыі, той самы тонкі лёд, адсутнасць падмурку, каб яго выбудаваць для сябе, для ўсіх нас. Ад дыскусій да срача адзін крок. З назіранняў за спрэчкамі сярод беларусаў нам удалося вылучыць некалькі простых прыкмет, якія паказваюць, з якой верагоднасцю будучая спрэчка ператворыцца ў срач. Магчыма, простае пералічэнне іх дапаможа яшчэ крыху наблізіцца да таго, каб не даваць сябе ўцягнуць у нецывілізаваныя формы вядзення размоваў. Першае.
Бачыце, што дыскусію пачынае чалавек з вентылятарам у руках, які толькі і робіць, што правакуе канфлікт, адразу адпраўляйце яго лесам. Бо дыскусіі павінны весціся сумленна. Іх мэта наблізіцца да вырашэння ўзнятага пытання. Вось такі наш ідэальны свет. Але ў ім дакладна не месца персанажам, якія толькі накідваюць. Другое. Заўважылі, што адбываецца пераход на асобы? Спыняйцеся. Далей дыялогу не будзе. Замест дыскусіі вы атрымаеце гару ярлыкоў на шыю, а аргументы вашыя ў лепшым выпадку запіхаюць вам за каўнер, мякка кажучы. Ну і па-трэцяе, не увязвайцеся ў спрэчкі з тымі, хто дзейнічае па прынцыпе крыкнуў грамчэй, сеў ямчэй. Найчасцей крычаць тыя, хто ведае, што спакойным тонам ягоныя аргументы не вытрымліваюць ніякай крытыкі. Няпраўда заўсёды распаўсюджваецца хутчэй і далей. Таму за гучнымі пастамі без фактаў у аснове часта стаіць жаданне зарабіць на вас ачкоў, лайкаў, грошай. Таму перад тым, як увязацца ў дыскусію, паспрабуйце зразумець мэты чалавека, які яе пачынае. Асабліва гэта стала актуальным у апошнія месяцы, калі за пэўнымі накідваннямі праглядаюцца пагоны спецслужбістаў. Яны атрымліваюць грошы за тое, каб разгрызці паміж сабой людзей, што ў 2020 раптам захацелі аб'яднацца і салідарызавацца. Калі ласка, не станавіцеся карыснымі ідыётамі, не падыгрывайце ім. Наперадзе шмат дыскусій. Нам вельмі важна навучыцца майстэрству вядзення дыскусіі, бо зараз на тых, хто знаходзіцца ў бяспецы, на жаль, у першую чаргу за межамі Беларусі, і можа гаварыць свабодна, ляжыць адказнасць за выпрацоўку тонкіх настроек нашага грамадства. Адэкватнай рэакцыі на гвалт, на вайну, на фальш, на несумленнасць, на маніпуляцыі, на прапаганду і шмат што яшчэ. Бо ўнутры Беларусі многія з гэтых тэм уздымаць вельмі цяжка, вельмі небяспечна, калі немагчыма. Там функцыю маралізатара забрала на сябе прапаганда. А як яна асэнсоўвае гэтыя тэмы, кожны з нас цудоўна ведае. І галоўнае, у будучыні, калі частцы беларусаў удасца вярнуцца на радзіму, усім нам неабходна будзе правесці вельмі шмат дыскусій на самыя розныя тэмы, якія з пэўных прычын не ўздымаліся ці былі табуяваныя. І вельмі важна, каб гэтыя дыскусіі зноў не ператварыліся ў бульбасрачы. І гэта меркаванне сумленных людзей. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і абавязкова пішыце сваё меркаванне ў каментарах. На платформе Substack вы знойдзеце тэкставую версію гэтага матэрыяла, спасылка ў апісанні. Чытаць артыкулы на Substack можна цалкам ананімна і без падпіскі. Але каб не прапусціць новыя меркаванні сумленных людзей, падпішыцеся і новы матэрыял прыйдзе вам прама на электронную пошту. Галоўнае, памятайце пра бяспеку і указвайце электронны адрас без асабовых дадзеных.